Шановне господарство, шчыра вітаю вас у гэты нядзельны вечар. Далучайтесь до нашага прамога этера, задавайте пытанні, пытайце, што вам цікава, з чым вы змагаецеся, якія мэты перад сабой вы ставіце і мроіце дасягнуць. Са свайго боку я чым магу, на што здольны, тым вам і падкажу і раскажу пра усе гэткія рэчы. Таму далучайцеся, безумоўна, мы ўсё з вами гэтае і абгаворым. Пакуль што таксама некалькі момантаў, на якія варта звярнуць увагу, асабліва калі улетку вельмі спякотна. Гэта сонечныя таксама апёкі і цяжкасці засынаннем. Калі асабліва ўначы таксама вельмі горача, то і спіцца горш. Варта пра гэта ведаць, таму што прадлішак цяпла, ён заўсёды перашкаджае нам добра спаць, ён перашкаджае нам добра пачываць. Ну а сонцам вы ведаеце канешне, пра усялякія крэмы і гэтак далей, але нагадаю, што бадай асноўная прычына гэта, безумоўна, само па сабе знаходжанне на сонцы. І сонца гэта прыклад балансу ў арганізме, бо гэта вельмі важна, таму што цалкам пазбягаць сонца гэта праблемы з дэфіцытам вітаміна D і іншых злучэнняў. Увесь час знаходзіцца на сонцы гэта якраз таксама небяспечна з пункту гледжання развіцця раку скуры і фотастарэння кожы. То бок, вось гэты баланс, ён дзесьці пасярэдзіне знаходзіцца. Такая ж гісторыя, напрыклад, і са сном. Калі вы спіце надта мала ці надта многа, гэта заўсёды дрэнна. І калі справа ідзе пра нейкую інтэрвенцыю, пра любое такое нейкае прыладу ці нейкую снедаць карысна гэта ці шкодна, заўсёды мейце на ўвазе, колькі гэтае пытанне. Таму што нават і вада можа быць шкоднай, калі вы надта многа яе п'еце. Колькі вешаць у грамах, якая менавіта дакладная аптымальная доза. Гэта тычыцца фактычна любой інтэрвенцыі. Фізічнай актыўнасці, сну, стрэсу і гэтак далей. Таму што поўная адсутнасць стрэсу таксама дрэнна, таму што дэтрэніруе наш арганізм. Надта шмат стрэсу гэта прыводзіць да выгарання і развіцця дэпрэсіі. То бок, як бачыце, увесь самы цыміс, як кажуць, ён менавіта у вызначэнні правільнай дазіроўкі. Вось пытанне скакаць скачкі на скакалцы, колькі яно там карысна. Агульны адказ так. Увогуле, любыя скачкі, калі мы скачам, гэта вельмі карысна, гэта даволі такое забытае практыкаванне. Вы можете практыкаваць скачкі нават са скакалкай, просто звычайнай, як такая размінка, калі вы разаграваецеся перад асноўную трэніроўку, і можете гэта рабіць як замінку пасля асноўнай трэніроўкі, паскакаць на скакалцы. Чаму гэта вельмі добра? Па-першае, гэта рэгулярная такая актыўнасць і напружванне для ног. Вы ведаеце, ўсё, што ідзе на ногі, гэта ўсё вельмі важна, таму што цягліцы і ніжняя частка спіны, і ягадзіцы, і ўсё гэта, які працуе, гэта большая частка нашых усіх мышц. Таму любыя фізічныя актыўнасці без ног, гэта лічыце задзейнічаюць толькі меншую палову вашых мышц. Таму ногі абавязкова дабаўляць у любую актыўнасць. Па-другое, калі мы кажам пра скакалку, гэта мышцы кора, таму што вы вымушаны трымаць сябе ў раўнавазе, калі вы скачаце, гэта таксама трэніруе вас. Галоўнае, не апускайце галаву ўніз. Гэта таксама вельмі важна. Увогуле, калі мы зараз праскакалі, дык важна сказаць, што глядзець уніз, калі вы трэніруецеся, прысядаеце, гэта не вельмі добра для вашай спіны і для мышцаў вашага кору. Глядзіце перад сабой і не вельмі так апускайце галаву, таму што гэта будзе прыводзіць да таго, што вы будзеце проста прагінаць сваю спіну. Так, у нас пытанне, што можна сказаць, калі вага 100 кілаграм пры росце 170 сантиметраў? Можна сказаць, што ў чалавека ўжо мы маем клінічнае атлусценне. Так.
Гэта такая гісторыя. Андрэй, падкажыце, калі ласка, як нарасціць падскурны тлушч на суцэльным раслінным рацыёне. Дадаткова каларыйнасць харчавання і ўсё. Я думаю, гэта такая наша асноўная гісторыя. Вось як тут варта рабіць. Ну і, канешне, гэта стрэс, таму што падскурны тлушч, мы кажам вось пра гэты тлушч, у адрозненні ад вісцеральнага, які ўнутры вас. Вось як гэта сказаць, таму што вісцеральны тлушч і падскурны, яны часам разам нарастаюць. Часам бывае так, што ў чалавека ёсць вісцеральны тлушч у жываце і ў печані лішні тлушч, а з іншага боку у яго падскурнага тлушча няма. Вы бачылі такія людзі з жыватом, але худыя рукі і ногі. Вось гэта тыповая сітуацыя, калі тлушч працуе наадварот. І паверце, калі мы кажам пра падскурны тлушч, ён не такі дрэнны, таму што трэба мець жанчынам, трэба мець яго пэўную вагу, проста каб добра працавалі гармоны. То бок, скажам прасцей, калі ў жанчыны выразна бачныя кубікі, у яе дэфіцыт шкодны для яе здароўя. Таму што ніжняя планка тлушчу падскурнага для мужчын і жанчын, яна розная, і гэта звязана з тым, што арганізм жанчыны за сваіх рэпрадуктыўных здольнасцяў, ён больш адчувальны да дэфіцыту калорый і да схуднення. Так, берагу скуру ад сонца пытанне. Пігментныя плямы, сонцаахоўныя паводзіны, парасон ад сонца, з'яўляюцца думкі. Ну, твар варта абараняць. Тут увогуле існуе такая легенда, што у гарэмах турэцкіх султанаў жанчын увогуле ніколі ў жыцці не выводзілі на сонца. Вось, адобраныя з падлеткавага ўзросту, яны ніколі не траплялі пад прамыя сонечныя промні. З якой мэтай гэта зрабілася? Потому што легенда кажа, што ў такіх жанчын першыя маршчыны з'яўляліся толькі пасля 40, калі на іх скуру ніколі не падаў сонечны свет. Але, безумоўна, праблемы са здароўем, я думаю, іх былі. І з псіхалагічным, і з фізічным. Так, пытанне, можна задаваць любыя пытанні на тэму здароўя. Цалкам і згодны. Фізічнае здароўе, псіхалагічнае здароўе, сацыяльнае здароўе, як стасункі з іншымі людзьмі і здаровае асяроддзе вакол нас. Калі ласка, задавайце гэта ўсё пытанні. Я з задавальненнем адкажу на ўсе гэтыя тэмы. Так, пачалі мы пра сонца і яшчэ некалькі слоў пра важнасць ног, пра важнасць такой, як скакаць. Яшчэ можна запрыгваць на пэўныя стойкі, ось кросфіт такой любяць, калі вы проста робіце такі даволі высокі скачок, каб заскокнуць на нейкую паверхню. Ну і туды назад, з паверхні і назад скакаць, яно вельмі карыснае практыкаванне, такое вельмі энергізуе і танізуе. Ваше пытанне, шановне гаспадарства? Задавайце, калі ласка. Вось яшчэ часам людзі такое вось пытанне, якое ўсплывае пра тэлефоны і дзяцей, і свае ўласныя нават адносіны з тэлефонам, што самае там шкоднае, што не шкоднае. І увогуле ўсё аказваецца, што калі вы, напрыклад, перапісваеце з кімсьці ў месенджеры, гэта ўсё окей. Самымі шкоднымі з'яўляюцца таксічныя навіны, асабліва ведаеце, якія такія плынню ідуць скразной, неправераныя гэтыя навіны. Гэта ідзе чытанне каментароў, самае таксічнае, таму што ўжо зараз паказана, што большасць каментароў у інтэрнэце ўжо ствараюць боты, і вы ніколі гэтых ботаў не адрозніце ад людзей, таму што гэта AI згенераваныя каментары, яны унікальныя і пасуюць пэўнаму профілю, таму што промпты ўжо лёгка пісаць. І трэцяе гэта стужкі. Стужка ў інстаграме, асабліва стужка ў тыктоку і гэтак далей. Імі не варта карыстацца. Вы можете пераключаць гэтую стужку толькі на following, каго вы менавіта фаловіце, каб вам не дамешваўся розны трэшачок. 3 галоўных гісторыі, самыя таксічныя рэчы, 3 з тэлефонам. Яшчэ раз. Навіны, каментары, стужкі. Калі ўвогуле вы для сябе абмяжуеце гэтыя 3 гэтых гісторыі, тады, паверце, я вам гарантую, ваши адносіны і псіхічнае здароўе стане нашмат
лепшым, нашмат лепшым. Асабліва гэта тычыцца дзяцей, таму што калі вы хаце здаровых падлеткаў, абмяжоўвайце ім сацыяльныя сеткі і каментары як мага далей. Канешне, яны там могуць штосьці гугліць, яны штосьці могуць, пэўна, яшчэ перапісвацца, гуляць у відэоігры. Паверце, відэагульні гэта бадай самае бяспечнае. О, што раней баяліся, што відэагульні там сапсуюць здароўе. Не, дарэчы, па даследаванням звычайныя, не онлайн, відэагульні, яны амаль не аказваюць негатыўнага ўплыву на здароўе. А калі гэта пачынаецца ўжо гэтыя пэўныя групы, онлайн, з чатамі, ўсё гэта так працуе. Так, наступнае пытанне. Чаму, я па чарзе, я бачу, хто яшчэ спытаў, чаму недасып выклікае тлусценне і павышаны апетыт, які найгалоўнейшы механізм? Ну, тут вельмі проста. Ёсць два гармоны, наша асноўна, лептын і грэлін. Лептын – гэта гармон, які трымае нас сытымі, а грэлін – гармон, які выклікае пачуццё голаду. І недасыпанне, яно збівае працу гэтых гармонаў. Яно паніжае лептын, то бок вы менш наядаецеся, і павышае грэлін, вы больш галодныя. І таму 10-1 гадзіна недасыпання – гэта эквівалент 250 кілакалорый, якія вы з лёгкасцю незаўважна для сабе з'ядаеце на наступны дзень. Ну, агулам кажучы, недасыпанне – гэта проста кшталт такога стрэсу для нашага цела, а нашае цела, ведаеце, што на гаспадарстве, яно даволі тыпова і прадказальна адказвае на ўсе, як гэта сказаць, на ўсе такія стрэсы. Но калі ты не памёр, дык проста еш. Хранічны стрэс, недасыпанне. Таму што ва ўсе старажытныя часы гэта працавала і ратавала жыцці, таму і зараз мы пры пэўнай няўпэўненасці, пры стрэсах і гэтак далей спрабуем есці. Ну, на галодны, на востры стрэс, тады, канешне, апетыт зменшаўся, зразумела, на хранічны павялічыўся. Таму, калі у вас прападае апетыт ад нейкага стрэсу, не хвалюйцеся, гэта насамрэч здаровая фізіялагічная рэакцыя. Калі вы пачынаеце стрэсу з жэрці, то бок, значыцца, ваш стрэс ужо хранічны, а не востры. Так, рухаемся далей. Як падняць самаацэнку? Ну, глядзіце. Па-першае, само сабе падыманне самаацэнкі, оно не працуе. Шмат было даследаванняў праведзена на захадзе, дзесьці далей, і яны паказалі, што калі там чалавеку казаць, што ты самы разумны, ты самы здольны і гэтак далей, гэта само па сабе не працуе. Самаацэнку павышаюць зробленыя справы. Ваши зробленыя справы, нават маленькія дасягненні, пэўныя пазітыўныя змены ў вашым жыцці, гэта тое, што падвышае вашу самаацэнку лепш за ўсё. Рух, пачуццё руха, пачуццё роста, пачуццё таго, што вы ў рэальнасць нешта змяняеце. І гэтак далей. Гэта падвышае нашу самаацэнку. Так. Раніцай прачынаюся, сонны стан адыходзіць, галава кружыцца ўжо тыдзень. Если кружится голова, лепш правер да нейрапатолога, гэта можа быць нейкія і транзіторныя і ішэмічныя гісторыі. Так, гісторыя з аксітацынам і катамі. Так, ну, каты не так глядзяць у вочы, гэта крышку іншая гісторыя. Калі мы кажам яшчэ пра самаацэнку, пра сваё самаадчуванне, то, безумоўна, зараз вельмі важна пазбегнуць таго, што называецца, як, ведаеце, такой doom-scrolling. Калі вы гартаеце там сваю стужку тэлефона, вам становіцца горш, і вы яшчэ гартаеце больш. А зараз мы знаходзімся пад уплывам, безумоўна, негатыву, і гэта ўсё пагаршае сітуацыю, таму што наш мозг вельмі любіць трэш. Усе вось гэтыя там дрэнныя рэчы наш мозг любіць увесь час разглядаць, таму што лічыць, што гэта яму будзе карысна для ўласнага выжывання. Але калі негатыў пачынае перабольшваць нейкія пазітыўныя змены, у нашым мозге адбываюцца даволі негатыўныя змены і зрухі, якія могуць прывесці вас да пачуцця ўласнай бездапаможнасці. Таксама як чытанне дэструктыўных навінаў. Вы нешта уцягваецеся эмацыянальна, вы нічога з гэтым не можаце зрабіць, вуаля, вы ўжо як гэтая сабака Селігмана толькі скуголіце і адмаўляецеся нешта рабіць нават у тых сітуацыях, дзе можна нешта змяніць. Што рабіць?
Безумоўна, тут клін клінам, як кажуць, вышыбаюць, і мы можам проста гэта замяніць якім чынам? Напрыклад, проста свядома заўважаць добрыя рэчы. Я разумею, што зараз гэта гучыць вельмі прымітыўна, але гэта такая просты прыём, які добра працуе. Ну вось, што я рэкамендую, што я раю? Я раю вам кожны дзень, нават можна там размаляваць ліст, вы пішаце 3 дасягненні за сёння, 3 удзячнасці за сёння, 3 радасці, задавальнення за сёння. То бок 9 гісторый. Яшчэ раз, вы записываеце 3 дасягненні. Дасягненне гэта тое, за што вы можете ганарыцца сабой, нават нейкі маленькі крок, які вы зрабілі. Усё роўна гэта мае значэнне. Ніхто гэтых запісаў не бачыць, не будзе вас крытыкаваць. Галоўнае, каб у вас гэта было. 3 удзячнасці. Каму вы удзячны? Не нейкі абстрактны удзячнасці. Я удзячны сусвету, што я сёння жывы. Не, так не падыходзь. Вось пэўна тое, што сёння адбылося. І 3 задавальненні. Што у вас выклала пасмешку? Ад чаго вы адчулі задавальненне? Крыху радасці і гэтак далей. Вось, 9 пунктаў. І нават калі такіх пунктаў не хапае нейкі дзень, нічога страшнага, не прыдумляйце, чаго не існуе. І калі вы будете рабіць толькі 10-20 дзён гэта практыкаванне, нешта зменіцца, вы заўважыце. Зменіцца настрой вашага мозгу, то бок вы просто будете больш свядома звяртаць увагу на добрыя рэчы, на пазітыўныя рэчы і гэтак далей. Таму што вось гэтае негатыўны мозг, пераключэнне мозгу на негатыў, ён насамрэч аб'ектыўны. Гэта не просто псіхалагічная гісторыя. Людзі ў такім прэддэпрэсіўным стане, у стане такога выграння, яны, разумееце, яны нават, калі ў мілісекундах мераць, яны нават хутчэй заўважаюць дрэннае. Яны хутчэй успамінаюць дрэннае. Мозг нібыта блакуе памяць да добрых падзей, які адбыліся ў вашым жыцці. Так, розніцы ў парадку, што як пісаць, ніякай няма, пішыце, як вам больш падабаецца. Так, ідэальная вячэра, каб крэпка спаць і добра адпачыць, гэта, безумоўна, адсутнасць вячэры. Гэта, напрыклад, добры шпацыр, такі, каб вы нармальна выхадзіліся і добра тут, і добра спалі. Вось такая вось ідэальная вячэра. Яшчэ пытанне, шановнае гаспадарства? Што вам цікава? Пытайце, калі ласка. Вось гэта простае практыкаванне, я вельмі раю вам яго рабіць. Увогуле, калі мы кажам пра нейкія пісьмовыя практыкі, тут яшчэ такая будзе парада, якая называецца «Думайце толькі па-за чэрапам». Яшчэ раз. Думайце толькі па-за чэрапам. Ну, звучыць крыху так дзіўнавата, але зараз я растлумачу, што гэта значыць. Думаць па-за чэрапам. Думаць па-за чэрапам, гэта значыць, звычайна мы як думаем? Мы проста ганяем нейкую думку. Так яна круціцца, здаецца нам нармальна, мы раз аб гэтым падумалі, 2 разы падумалі, 3 разы падумалі, 40 разоў падумалі. Што адбываецца? Нічога не адбываецца. Нейкія эмоцыі, мы нібыта думаем, нібыта нейкі працэс адбываецца, насамрэч гэта ў большасці імітацыя. Чаму? Таму што нейкія думкі ў часе думання здаюцца нам адэкватнымі, вартымі разглядання, ідэі, ну, нібыта яны маюць месца быць. Але ўсё цалкам змяняецца, калі вы пачынаеце выпісваць гэтыя думкі і думаць на паперы, па-за чэрапам. Чаму? Таму што калі вы думаеце проста ў галаве, тады вы не задзейнічаеце іншыя часткі нашага мозгу. Калі вы пішаце, вы задзейнічаеце 2 дадатковыя часткі. Па-першае, вы пішаце рукой, то бок ваша маторная кара яшчэ актывуецца. Па-другое, вы тэкст гэты не круціце гэтую думку, а вы бачыце яе напісаную. То бок інфармацыя трапляе вам, і гэтая думка па зусім іншым нейронным шляху. Праз вочы, далей працэсінг гэтай карцінкі, потым прэфрантальная кара
І у вас, калі вы написали і читаете, у вас автоматично уключаются критичные фильтры мыслення. Разумеете? То бок вы не можете критично оценить свою думку, калі вы ее просто крутите в голове. И она не задзейнічае вось гэту там нейкую там адэкватнасць, фільтры рацыянальнасці і гэтак далей. А калі вы пішаце, вы задзейнічаеце. І вы, напрыклад, можете просто думкі, якія вам здаюцца слушнымі, запісаць. Напрыклад, «О, я самы няшчасны чалавек на свеце. Гэта несправядліва, што са мной ўсё гэта здарылася. За што гэта мне?» і гэтак далей. Ну, калі вы круціце гэту думку ў галаве, яна гучыць так, ну, окей, мае месца быць. Сапраўды, напэўна, так. Калі вы выпішыце гэтыя свае скаргі, гэтыя думкі на паперу і паглядзіце на іх сваімі ўласнымі вачыма, вы просто пачнеце рагатаць. Таму што настолькі няўклюда, настолькі пацешна яны выглядаюць гэтыя думкі, выкладзеныя на паперу. Абавязкова гэта паспрабуйце, і вы ўбачыце, які цудоўны псіхатэрапеўтычны эфект гэта мае быць. Так, ну ось пытанне. Атрымоўваецца, што планаванне ў штодзённіку карысней, чым карыстацца смартфонам для гэтага. Насамрэч, адказ так. Ну, ўсё пытанне зручнасці. Калі вам няма магчымасці насіць штодзённік, тады, канешне, не. Але ўвогуле вы ведаеце, што наш мозг больш адэкватна працуе, як скажам, з рэальнымі прадметамі, чым з іх віртуальнымі рэпрэзентацыямі. Ну, прывяду прыклад пра грошы. Даўно вядома, што людзі грошы віртуальныя, калі расплошваюцца карткай ці са свайго рахунка, яны трацяць іх больш. Калі вы, уласна, адлічваеце наяўныя гатоўкай, расплошваецеся, вы тады траціце менш грошай проста аўтаматычна. Таму што гэта жывыя грошы. Вось яны з вамі. І аддаць жывыя грошы, якія ў вас в руках, нашмат цяжэй, чым проста дзынькнуць гэта карткай. І вы аўтаматычна пачынаеце эканоміць. Таму выкарыстанне гатоўкі, яно мае яшчэ, безумоўна, такую функцыю ашчаджэння. То бок, калі вы эканоміце грошы, вы аўтаматычна ашчаджаеце і крытычна перагледжваеце, ці трэба вам гэтыя рэчы сапраўды, не купляеце розную непатрэбную штуку. Ці, напрыклад, яшчэ, вось ведаеце час, вы паставілі таймер, напрыклад, так, які проста адлічвае пэўны час. Вось як метад памідора. 25 хвілін працуеце, 5 хвілін адпачываеце. Вось я для сябе, напрыклад, выкарыстоўваю такі вось аналагавы метад памідора. То бок час, я паставіў сабе задачу, над якой працую. Дарэчы, зусім недарагая, танная прылада, якую паўсюль вы можете купіць, але яна мае псіхалагічны эфект. Вось час, які застаўся. Я бачу яго не ў лічбах, я адчуваю фізічна, як марную час, калі адцягваюсь увагу сваю, ці калі проста запавольваюся. А вось гэты час, ён паказвае, колькі мне рэальна засталося. І мозг счытвае такі рэальную індыкацыю часа больш эмацыянальна, больш я адчуваю, і менш мне хочацца губляць гэты час, таму што калі ты проста сидзіш і глядзіш на гадзіннік, ён проста знікае ў нікуды, твой адведзены час. І гэта больш эфектыўна ўздзейнічае, чым, напрыклад, звычайны гадзіннік. Так. Для веруючых рытуалы, аскезы. Ну, рытуалы, аскезы, гэта ўсё мае быць. Чаму б не, як і іншыя святы, людзі любяць такія парады. Так. Задавайце ваши пытанні, шановне гаспадарства. Вось там таксама было пытанне пра рытуалы зранку і увечары. Ну, некалькі слоў пра гэтыя рытуалы. Па-першае, што важна, што трэба ведаць пра ранак і пра вечар. Па-першае, трэба, каб яны былі. Увогуле існавалі, як частка дня. Таму што вельмі шмат, я бачу, што людзі, яны проста прачнуліся, скокнулі, пабеглі, у іх пачаўся дзень. Ці людзі проста працуюць, бавяцца, весяляцца, так проста, бачылі, спахваціліся, ой, ужо ж, напэўна, ноч пара класціся. І бац, кладуцца. Што гэта значыць? У людзей проста адсутнічаюць як з'явы ўвогуле такія часткі дня, як ранак ці вечар. І гэта дрэнна, таму што яны павінны, па-першае, быць. Калі у вас павінна быць дастаткова часу. Вы ведаеце мноства кніг,
таких папулярнай літаратуры, якая існуе, магія ранка, магія першай гадзіны і гэтак далей. Ну, насамрэч, з навуковага пункту гледжання не ўсё так, конечно, так магічна, але пэўная заканамернасць ёсць. Таму што зранку важна запусціць усе ваши гадзіннікі, синхронізаваць іх, каб у вас далей дзень ішоў добра. Што гэта значыць? Это значыць, зранку вам патрэбна святло, каб запусціць ваш светавы гадзіннік. Ну, зараз лягчэй улетку. А узімку гэта павінна быць яркае святло ці лампы фотатэрапіі. Што яшчэ? Святло ранкам трэба. Што яшчэ трэба? Спадарства, давайте, дапамагайце мне. Патрэбна ежа, вы снедаеце. Патрэбна што? Зарадка, фізічная актыўнасць, якую вы робіце. Патрэбна ўздзейнічанне на цела. Вы прымаеце душ, напрыклад, ці расціраецеся, ці умываецеся, чысціце зубы. Окей. І што нам яшчэ патрэбна? Яшчэ трэба мозг. Вы праглядаеце свой штотыднёвік, праглядаеце свой дзённік, робіце нейкія планы, настройваецеся на дзень, праводзіце яшчэ раз рэвізію ўсяго, што на сёння вы запланавалі. Ну, вось такія даволі простыя рытуалы, якія могуць быць. Увогуле настройцеся на тое, каб зранку для сябе знайсці штосьці добрае, таму што часам адна добрая думка, адна моцная думка зранку, яна можа змяніць увесь дзень, перафарбаваць яго ў іншыя колеры. Таму важна падрыхтаваць сабе, каб выходзіць. Вось. Ну, пытанне піць воду, ну, зразумела, да, сняданак, вада. І нехта п'е там адмысловую воду там з лімонамі і гэтак далей. Ну, насамрэч, не бачу тут нейкіх асаблівых пераваг, але калі вам падабаецца, калі ласка, пейце. Так, як сабе арганізаваць, спазняцца і гэтак далей? Ну, ведаеце, увогуле спазненне гэта выключна псіхалагічная з'ява. То бок, вы ствараеце сабе гэту гісторыю уласна. Гэта кшталт такога самасабатажу існуе. Вось. Таму проста мейце гэта на ўвазе. Тое ж самае, калі чалавек нейкі, калі ўвесь час кудысьці спазняецца, ён гэта робіць наўмысна ці напалову наўмысна. Чаму гэта спазненне такіх гісторый? Таму што, калі чалавек спазняецца, ён не думае, што вы будзеце адчуваць. То бок для такога чалавека вы проста там, не ведаю, нейкая рэч, неадушаўлённая, нейкі прадмет, які не мае эмоцый і так далей. Да таго ж яшчэ пастаяннае спазненне, гэта такая разнастайнасць агрэсіі, якая называецца пасіўная агрэсія. Дарэчы, раю пра гэта пачытаць, вельмі цікавая тэма. Я думаю, кожны з вас, і я таксама, у гэтым спіску таго, што лічыцца пасіўнай агрэсіяй, знаходзілі. Таму што там шмат, калі вы, напрыклад, калі вы адмоўчваецеся, калі вы спазняецеся, калі вы ігнаруеце прапановы, калі вы адкладаеце нейкую штуку, каб перазваніць. Гэта часам таксама ўсе праявы пасіўнай агрэсіі, якая не менш разбуральная, чым актыўная, таму што пасіўная агрэсія, яна, як гэта сказаць, вельмі добра маскіруецца пад нейкія іншыя рэчы. Так, ну што, у нас паўгадзіны нашыя скончваюцца, апошняе пытанне, яшчэ ёсць час. Шановне гаспадарства, апошняе пытанне на сёння. Тады маё пажаданне вам на наступны тыдзень рабіць дзве рэчы. Першае, зранку праглядаць свой план, і гэта што вы спрабуеце зрабіць. Па-другое, рабіце 3 на 3. Кожны дзень 3 удзячнасці, 3 дасягненні, 3 задавальненні, якія вы атрымалі сёння. Паспрабуйце. Ну, вось з'явілася наша пытанне, таму яшчэ і пытанне. Што рабіць, калі няма базавага даверу да свету? Ну, сапраўды, як кажуць, все мы людзі дзелімся на тыя, для якіх свет окей і для якіх свет не окей. Па-першае, трэба зразумець, у нас ёсць недавер да света, калі мы яго не прымаем. То бок, гэтая праблема рашаецца тым накірункам псіхатэрапіі, якая называецца псіхатэрапія прыняцце, якая называецца. Калі вы прымаеце свет, прымаеце яго. Што значыцца не окей? Калі нам свет не окей, значыць мы лічым, што гэты свет няправільны,
павінны быць нейкі іншы свет, які окей. Яшчэ раз. Мы адзінае са шмат мільярдаў людзей, мы ўсур'ёз лічым, што маем слушнае, правільнае меркаванне, што гэты адзіны свет, адзіная рэальнасць, якая існуе, і яна не окей. Это просто насамрэч смешна. Просто паглядзіце, якія тут просто бясконцыя, бездані, эгоізму і самаўпэўненасці тут ёсць. Я не прымаю гэты свет, таму што я лічу, што ён не окей. Дайце мне нейкі іншы, калі ласка. Вось. Ну, насамрэч, гэта над сабой просто полезна таксама пажартаваць з гэтага свету. Таму што прымаць свет – гэта вельмі важная ступень просто вашага росту як асобы. Не ваяваць са светам, не крыўдзіцца на сусвет, не чакаць ад яго нейкай справядлівасці. А, па-першае, прымаць яго, потым ісці за ім, і нарэшце трэцяя вышэйшая ступень псіхічнага росту, асабовага росту і спірытуальнага росту. Гэта любіць свет. Амор фати. І калі вы з недаверам адносіце да свету, у вас не атрымаецца ў ім ніякіх стасункаў, нічога з ім рабіць. Ну, насамрэч, як вы можете нешта рабіць з тым, каму вы не давяраеце на глыбінным узроўні? Са светам тое ж самае. Калі вы прымаеце яшчэ окей, можна мець справу, но калі вы любіце свет і все, што адбываецца, калі вы прымаеце яго правілы і калі вы падпарадкуецеся гэтым правілам, тады ён адказвае вам узаемнасцю. Памятаеце, як казалі старажытныя індусы? Не індусы, гэта у нас это прыклад Эпіктета ці Сенекі, напэўна Эпіктета. А нет, індусы гэта казалі. Калі ты ідзеш за сваёй кармай, твоя карма вядзе цябе за руку. Калі ты супраціўляешся сваёй карме, тады карма цягне цябе за валасы ці за яйца. Не так важна. У дзвюх выпадках вы робіце адзін і той жа шлях. Усё пытанне як, з якім настроем і з якімі самаадчуваннямі. Ці, напрыклад, як казалі, таксама такі ж прыклад пра сабаку, прывязаную да ваза, казаў Эпіктет. Все мы собаки, привязанные до свайго ваза. Воз едзе, мы собаки, якія бегаюць на вось гэтай на вяроўцы вакол гэтага вазу. Гэта тое, што лёс нам наканаваў, наша свабода волі, вось менавіта ў гэтых абставінах. У розных сабак там розны павадок, які ёсць. Але мы можам быць сумнай сабакай, якую просто за ашыйнік цягне гэта воз па пылу і па камяням, ці мы можам быць радасным сабакам, які радасна бегае вакол гэтага ваза, пагаўківае і вывучае ўсю тую адлегласць, якая яму проста дазволена вяроўкай на сёння. Кожны выбірае, якім яму быць сабакам. Вось такая вам прытча, каб вы на ёй таксама падумалі на гэтым тыдні. На сёння ўсё. Дзякуй вам за ўвагу. Мне вельмі прыемна, што вы сёння далучыліся. Далучайцеся роўна праз тыдзень у гэткі самы час і маеце загадзя падрыхтаваныя пытанні, я на іх абавязкова адкажу. Да сустрэчы, шаноўнае гаспадарства. Добрага, прадуктыўнага, шчаслівага тыдня вам. Бывайце.